Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марыі, май ласку вызволить нас от цяперашняга смутку и одарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Аминь. Злой
Святейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны, да Цябе, о Панна над паннамі, і Маці наша, імкнуся, да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны плачучы стаю. О Маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амин. Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие братья и сестры, сегодня особливый день у литургии нашего костела, коли мы отдаем пошану Найсвятейшему телу и крови Пана нашего Иисуса Христа, Найсвятейшему сакраменту. Коли у этой кропельцы хлеба и кропельцы вина мы бачим тело и кровь самого Христа и при этом яднаемся с ним. Поэтому на початку этой святой мши, яку складаю за парафіян, перепросим Бога за наши грехи, особливо за грехи неналежной пошаны до Найсвятейшего сакрамента, да мы с чистым сердцем могли сложить эту Найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешив я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над
береш на себе грехи и свету, прими моление нашее, яки сядешь праворучай сава, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвалили Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богом Отцом, у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Сідайте. Читання книги Зиходу. У те дні прийшов Мойсей з гори і приказав народу усе слови пана і усе його постанови. І весь народ отказував одноголосно. Усе слова пана, яке сказав пан, виконаємо. І написав Мойсей усе слова пана, а уставши рано, побудував ахвярник під горою і 12 слупов поводле 12 племен Ізраїля. І послав юнаков, синов Ізраїля, каб яны принесли пану ахвяру усе спалення і мирну ахвяру з молодих быков. І взяв Мойсей полову крові і налив її у миси, а другую полову крові вилив на ахвярник. Потім узяв книгу заповеду і прочитав голос людям. І сказали яны: «Усё, що сказав пан, зробим, і будем послухмяними». Мойсей взяв кров, окропив народ і сказав: «Гэта кров заповеду, які пан заключив з вами поводле усіх гэтых слов. Гэта слово Божие». Дякуємо Пану Богу. Келих збавлення сниму, и буду закликать имя Пана. Келих збавлення сниму, и буду закликать имя Пана. Чим отдячу я Пану за все добродействы Его для мяне. Келих збавлення сниму, и буду закликать имя Пана. Келих збавлення сниму, и буду закликать имя Пана. Каштовная в очах Пана смерть Его святых. Я слуга Твой, сын слуги Твоей, Ты разорвал мои кайданы. Келих збавлення сниму, и буду закликать имя Пана. Я принесу Тебе хвяры хвалы, и буду закликать имя Пана. Виконаю свои обіцяння для Пана перед усім Його народом. Келих збавлення сниму, и буду закликать имя Пана.
Читання послання святого апостола Павла до Тессалоникийцев. Браты, Христос, прийшовши як першосвятар, будущих добротов, праз большую и досконалейшую нерукотворную скинию. Это значит не з этого свету, и не праз кров козлов и быков, а праз свою кров раз и назаўсёды увайшоў у святое святых, здобывши вечное откупление. Бо калі кров козлов и быков и попел яловки праз посыпание освячае опоганенных, каб чистым стало тело, то наколькі ж больш кров Христа, які праз вечнага духа сябе самога ахвяраваў як безнаганнага Богу, очистить наше сумление от мертвых учинков, деля служения живому Богу. И тому ён стал посредником нового заповеду, а про смерть, якая была деля откупления от злочинствов, учиненных у першым заповеце, атрымалі абяцаныя тыя, хто пакліканы да вечнай спадчыны. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан з вами,
и с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Марка. Хвала Тебе, Пане. У першы дзень праснакоў, калі ахвяравалі Пасху, кажуць Езусу вучні ягоныя: «Дзе хочаш, каб мы пайшлі і прыгатавалі табе з'есці Пасху?» І пасылае дваіх з вучняў сваіх і кажа ім: «Ідзіце ў горад, там сустрэне вас чалавек, які будзе несці збан вады. Ідзіце за ім, і туды, куды ўвойдзе, скажаце гаспадару дома: настаўнік кажа, дзе святліца, у якой я мог бы з'есці Пасху з вучнямі маімі. І ён пакажа вам вялікі верхні пакой, засланы і падрыхтаваны. Там прыгатуеце нам». І пайшлі вучні ягоныя, і прыйшлі ў горад, і знайшлі, як сказаў ім, і прыгатавалі Пасху. І калі яны елі, Езус, узяўшы хлеб, благаславіў, ламаў і даваў ім, кажучы: «Бярыце, гэта цела маё». І ўзяўшы келіх, падзякаваў і даў ім, і пілі з яго ўсе, і сказаў ім: «Гэта мая кроў запавету, якая за многіх праліваецца. Сапраўды кажу вам, што ўжо не буду піць ад плоду вінаграднай лазы да таго дня, калі буду піць яго новым у валадарстве Божым». І праспяваўшы гімн, яны пайшлі на гару Аліўную. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сідайце, дорогие браты і сёстры. Тое, што мы пачулі ў Евангеліі, адбылося ў ноч, калі Езус увечар, даже можам так сказаць, калі Езус Христус ахвяраваў сябе за збаўленне свету, злажыў найсвяцейшую ахвяру свайго жыцця. Ён пакідае вучням сваю прысутнасць. Ён ведае, што вучням будзе вельмі цяжка, калі яго не будзе, і заўсёды і пакідае сваю прысутнасць. Але пакідае сваю прысутнасць, як ён сам сказаў: «Гэта, якая за вас будзе, кажу вам, ужо не буду у іншым месцы, гэта чыніце на памяць пра мяне». Гэта чыніце на памяць пра мяне. Так сказаў Езус Христус сваім вучням. Бачым, вучні чынілі на памяць. Чаму вось так чынілі на памяць? Бо калісьці пасля ўваскрасення яны вельмі моцна зразумелі, што Езус сапраўды ўваскрос. І па гэтаму вось памятка цела і крыві Езуса Христа моцна увайшла ў сэрца вучняў Езуса Христа і была моцна пераканаўчай для ўсіх пакаленняў тых, хто паверыў у Езуса Христа. Дарагія браты і сёстры, нам выдаецца тым, асабліва, якія прымаюць найсвяцейшы сакрамент, як гэта проста, гэта добра, гэта проста, мы можам прыняць найсвяцейшы сакрамент. Але вось як чалавеку, які не можа прыняць найсвяцейшы сакрамент, а хацеў бы гэта ўчыніць. Напэўна, гэта так трошачкі і балюча, але заўсёды, гледзячы на гэтага чалавека, чалавек мімаволі зачынае дацаняць і цаніць, насколькі важны найсвяцейшы сакрамент у жыцці чалавека. Христос пра яго сказаў: «Пра цела сваё і кроў. Хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае». Найсвяцейшы сакрамент – гэта не толькі памятка пра тое, што было з Езусам Христом і што сталася, памятка, якую ён нам пакідае, але гэта задатак жыцця вечнага. Задатак жыцця вечнага. Но задатак кожны з нас добра разумее. Задатак, мы даем нейкія матэрыяльныя сродкі ў задатак,
як бы аддаем, але даем вось нейкую частку. І вось частка па частцы, камунія пасля камуніі утвараюць жыццё вечнае. Мы як бы прынимаем у задатак вось гэтае жыццё вечнае, прынимаючы Найсвяцейшы сакрамент, але ў суме мы атрымоўваем жыццё вечнае, калі прымаем, калі вернымі асталіся Езусу Христу до конца. Поэтому прыняць Найсвяцейшы сакрамент гэта ніколі не позна, але таксама прыняць Найсвяцейшы сакрамент ніколі не замнога. Ніколі не позна, бо Христос заўсёды працягвае да нас далонь збаўлення. Але ніколі не многа, гэта значыць, чым больш мы прынимаем Найсвяцейшы сакрамент, тым бліжэй мы і прыбліжаемся не толькі да святасці Езуса Христа, але да жыцця у бостве Езуса Христа. Поэтому Христос ясно сказаў, каб мы зразумелі, гэта есть тело маё, гэта есть кроў моя. Няхай гэты дзень, які ў касцёле каталіцкім здаўна ўжо больш як 1000 год асаблівым чынам святкуецца сярод вернікаў. Гэты дзень, калі ўсё каталіцтва выходзіла, усе каталікі выходзілі на вуліцу, выходзяць на вуліцу, каб аддаць пашану вось этой кропельцы хлеба, якая стала целам і крывём Пана нашага Езуса Христа, выходзіць, каб аддаць пашану ў вялікіх і прыгожых працэсіях, у спакоі і ў любові. Няхай гэты дзень будзе для нас таксама асаблівым днём. Хоць мы, можа, не ў гэта, не сёння адзначаем успамін гэтай урачыстасці, будзем больш у нядзелю, адзначым працэсіяй і пахвалой Езуса Христа ў Найсвяцейшым сакраменце. Няхай гэтыя дні будуць для нас такім днём натхнення, што сапраўды у Найсвяцейшым сакраменце і ёсць цела і кроў Пана нашага Езуса Христа, але таксама натхненнем, што гэта нас вядзе да жыцця вечнага. Але мы ведаем, што жыццё вечнае творыцца ў жыцці часовым. Як мы пражывем жыццё часовае тут на зямлі, такое будзе вечнае. Пражывем з Христом і Найсвяцейшым сакраментам, будзем з Христом і Найсвяцейшым сакраментам далей. І няхай Пан Бог нас благословляе. Амен. Не Божий Запад. Вызнаем нашу веру в адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Отца народженого, и ради всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправного от Бога соправного, рожденного, а не створенного, одиносудного, а Иисус, ради якого все сталось. И Он для нас, людей, для нашего избавления, пришел в небо,
Да нашага Айца ў небе, які спаслаў свайго мілаванага Сына, каб мы мелі сапраўднае жыццё, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за Христовы касцёл, каб за Эўхарыстыю ён чэрпаў сілы для духоўнага адраджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў і прэзбітараў, з рук якіх мы атрымліваем святую камунію, каб Христос няспынна умацоўваў іх сваёй ласкай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія ў гэтым годзе прынялі першую святую камунію, каб яны імкнуліся жыць у ласцы ўсё сваё жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, каго Бог адарыў ласкай паклікання, каб праз сваю сувязь з Христом і малітву яны сталі прадвеснікамі новага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто аплаквае смерць сваіх родных, каб яны жылі надзеяй на сустрэчу з імі ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся і просім Бога Усемагутнага, прысутнага ў Найсвяцейшым сакраменце у Тройцы адзінага, каб спаслаў свайго Духа Святога на тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў, асабліва вайны ва ўкраіне, каб вось гэтае вялікае зло, вялікае забойства найхутчэй спынілася. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прашу таксама за ўсіх людзей, якія несправядліва асуджаны, няхай Христос дасць ім сілы, моц трываць. Малюся за іншых людзей, якія асуджаюць другога чалавека словам, учынкам, друкам, думкаю і іншым чынамі. Няхай Христос Пан дасць ім сілы на вяртанне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Дзякую Богу за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, тых, хто стараўся, каб гэты храм узнёсся тут, на нашай стаўпецкай зямлі. Тым ахвярадаўцам, якія стараюцца, дапамагаюць нам пры касцёле і дапамагаюць у розных справах дзеля праслаўлення Пана Бога Усемагутнага, дзеля таго, каб было праслаўлена імя Яго святое на нашай зямлі. Няхай Христос благаслаўляе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб удзел у сённяшняй урачыстасці паглыбіў нашую веру і еднасць з Христом, прысутным у Найсвяцейшым сакраменце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, мы дзякуем Табе за дар цела і крыві, Твайго адзінароднага Сына. Учыні просім, каб мы дасягнулі вечнага шчасця ў нябесным валадарстве праз Христа Пана нашага. Амен. Ахвяру прийняв Бог і Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего,
так само на користь нам и всему костелу святому. Просим Тебе, Пане наш Боже, надари Твой костел едностью и супокоем, знаком яких з'являється гэтая ахвяра праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. И с духом Твоим. У гору серці. Условим их до Пана. Подякуєм Пану, Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. І Ён сапраўдны вечны святар устанавіў абрад няспыннай ахвяры і першы сябе самого прынёс Табе як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў за нас пралітая гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючым. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна вышиня, благословленный той, кто приходит в имя Пана, осанна вышиня. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана наша Jesуса Христа. Дзейснай эмоцыяй Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго наша Пана Jesуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Совершаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсці, чакаючы другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духом Яго Святым, сталі адным целам
и одним Духом у Христе, нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе. Каб мы змогли атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвятейшай Паннай, Богородицей Марыей, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михаилом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном, и усими святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавым ацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугою Тваім папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый до просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Табою. О, добрый Ойче, ласкаво з'яднай з собой усіх рассеяных по свеце дзяцей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто ў ласцы Твоей дышоў з гэтага свету, милостиво прыми валадарство Твое, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якого дорваеш свет усялякімі добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пашана и хвала праз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважая на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою, супокой с Тобою. Смилуйся над нами,
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не вартий, а ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Моє тіло б'є кров мою, триває во мне, а я в їм. Пана пора наша, святувала нам, сьогодні вірним слугам ён приносить дар. Утолений в хлібі, отдає себе, грешникам збавлення, милості дає. Хлеб и вино с Богом лучшать нас. У святой коммунии скрытый Бог живый, лечить души даром тела и крови. С гостыни сходить Божие святло, у правдивым хлебе вечное
нас любить научаешь. Прими подяку, наш Боже Ойче, о володару могутный в небе, за дар святой Евхаристии. Ты нам грехи пробачаешь. Прими подяку, наш Боже Ойче, о володару могутный в небе. Ты у нас життя обновляєш, бо ти завсюди єсть з нами. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о володару могутний в небі. Ти учинив нас сябрами, радостью нас наполняешь. Прими подяку, наш Боже Ойче, о володару могутный в небе. Молимся. Пане Єзу, учини ласкаво, каб мы у вечности радовались полным уделом у боским житті, якое в сакраменте Твоего найсвятейшего тела и крови на землі нам продвящаешь, яки живее и володарить на веки вечные. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас узмыванием, будь нам обороною, супроть спокусов и пастов злого. Покорно просим, не дай его снищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекла сатану и інших злых духов, які на слугу душу псують по світі. Аминь. Помилуй наш чудотворца, стал вечный оборонца, нам шлях смоления покажи, край наш от лиха миражи. Помилуй наш чудотворца, стал вечный оборонца, нам шлях смоления покажи, край наш от лиха миражи. Помилуй наш чудотворца, стал вечный оборонца, нам шлях смоления покажи, край наш от лиха миражи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки хвали алтара слугу Твоєго отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу Отчину
ад нападкаў злога духа, праз Христа, Пана нашага. Амен. Все луги, долины, горы и блакитные озеры, Мати Бога прославляйте, ей хвалу и честь отдайте. Мати Бога прославляйте, ей хвалу и честь отдайте. И на суше, и на море, и в поветранном просторе, все Марию прославляйте, с кветок ей венок сплетайте. Все Марию прославляйте, с кветок ей венок сплетайте. Божих справ яна корона, разонёна, прославлена, и земли, и неба Пані, будь завсёды разом с нами. И земли, и неба Пані, будь завсёды разом с нами. Найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. Нехай будет прославлен Найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. Нехай будет прославлен Найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. Сначала флешку включим. Что? Здесь флешку добавить. Что не работает? Вот, там нажимаем. Тоже на крестик. На крестик сохранить. Сейчас мы сохраняем. Царь. Наш царь. Ты наш царь. Так, ось. Так, тихо, что? Так, тихо, все, пошла, все, пошла. Все. Ты наш царь, Володар, Володар, о наш Иисус. Ты наш царь, Володар, Володар, о наш Иисус. Возносим до Тебе мы сердце, возносим до Тебе мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебе. Возносим до Тебе мы сердце,
Да, телефон. А это что, не выключили? Ну, я не понял. А что это такое? Не так, да? Ну, так а буде як? так. А як це робити? А що, буде геть?